Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Пэўны час таму Александр Лукашенко выказаў незадаволенасць тым, што на шыльдзе на кальцавой дарозе напісана па-беларуску «Выконвай хуткасны рэжым». Маўляў, расійскія турысты не зразумеюць. Ну, і, відаць, тады і выконваць не будуць. І праз пэўны час хутенька надпіс пераклалі на расійскую мову. Зараз, едучы па кальцавой, бачна «Исполняй, придерживайся скоростного режима». Ці магчыма вярнуць назад надпіс па-беларуску «Выконвай хуткасны рэжым» і ўвогуле перакласці шыльды, дарожныя указальнікі, знакі на беларускую мову, ці ёсць адпаведныя заканадаўчыя акты, на падставе якой гэта можна зрабіць. Мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта прадстаўнікі грамадзянскай кампаніі «Умовы для мовы» Аліна Нагорная, Ігор Случак і Юрый Татур. Вітаю. Добрый день, шановное господарство. И давайте вось пачнем с того, з чаго я пачаў. Калі прагучала гэта фраза от Александра Григоровича, што, маўляў, не зразумеюць рускія турысты. Ці думалі вы, што буквально на наступны дзень надпіс ужо будзе на расійскай мове на гэтым табло? Аліна. Ну, в принципе, можна было так падумаць. Вось, то бишь верагоднасць была даволі вялікая, таму што мы бачым, што калі Александр Григорович нешта кажа, то адразу знаходзяцца людзі, які імкнуцца гэта выканаць. Але гэта стала вельмі добрай нагодай для таго, каб прыцягнуць увагу грамадства да гэтай праблемы, да праблемы таго, што шыльды збольшага ў нашай краіне ўсё ж такі па-руску, таксама часам яны сустракаюцца па-кітайску, і вось распачаць кампанію «Выконвай хуткасны рэжым», кампанію за тое, каб беларусізаваць шыльды ў Беларусі. Ваша программа, кампанія, ініцыятыва «Умовы для мовы». Увогуле, дзеля чаго яна была створана? Ну, не для того ж, каб патрабаваць, каб шыльды на дамах перакладалі на беларускую мову. Давайте моўны інспектор Ігор Случак. Ну, самі «Умовы для мовы» якраз таки створаны для того, каб наша Конституцыя на Конституцыі Рэспублікі Беларусь выконвалася, дзе прапісана, што беларуская мова і руская мова дзяржаўная. На сённяшні дзень у нас, па сутнасці, дзяржаўная і афіцыйна толькі адна руская мова, і мы вось сёй сваёй дзейнасцю хочам дамагчыся таго, каб правы беларусаў беларускамоўных і беларусаў рускамоўных выконваліся. Таму вось пераклад шыльдаў на беларускую мову, на дубляванне на двух дзяржаўных мовах — гэта адзін з накірункаў дзейнасці ініцыятывы «Умовы для мовы». Юрый, шмат кажуць пра тое, што здавалася б, шмат правоў у беларусаў. Яны ўсе прапісаныя ў законах, у Канстытуцыі, але беларусы не ведаюць гэтых законаў. Вось вы, калі першы раз сутыкнуліся, што чаму гэта тут па-руску, а не па-беларуску, але ці ведалі вы, што у вас ёсць законнае права патрабаваць гэтага, а не проста эмоцыі? Ну, першапачаткова я думаў, што магчыма две дзяржаўныя мовы павінна быць і на той, але дакладна не ведаў. І вось далучыўшыся да ініцыятывы, дзякуючы Ігору, я даведаўся, што ёсць такія моманты, што шыльды павінны быць толькі на беларускай мове. Напрыклад, калі гэта якія-то дарожныя знакі, то і яны прапісаны ў правілах дарожнага руху, то яны павінны быць толькі на беларускай мове. Ніякіх рускамоўных іх не можа быць, бо яны зацверджаны толькі ў адзіным варыянце. Вось, ёсць такія. Ну, і ёсць яшчэ розныя выпадкі. Яны, дарэчы, у нас адмысловая старонка створана, і там распавядаецца пра выпадкі, дзе менавіта трэба папрасіць, каб гэта было, а дзе можна патрабаваць. Таму вось мы хочам пашырыць гэта каб веданне. Ну, пра тое, дзе можна прасіць, а дзе патрабаваць, мы крыху пазней, але Аліна, ад Юрася зараз прагучалі такія словы, што усе дарожныя знакі павінны быць, і гэта па законе, на беларускай мове. Гэта табло, з якога мы і пачалі, «Выконвай хуткасны рэжым», электроннае табло на дарозе. Гэта дарожны знак, ён павінен быць па законе на беларускай мове, ці не?
Гэта выпадак не, таму што маюцца на ўвазе дарожныя знакі, якія зацверджаныя ў правілах дарожнага руху, ну, якія прапісаны ў правілах дарожнага руху і зацверджаныя ўказам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Яны зацверджаныя ў беларускамоўнай версіі. Спачатку яны павінны быць толькі па-беларуску. Гэта выпадак не. Гэта можна лічыць, што ён можа быць толькі і па-руску, але ў такім выпадку ніхто не замінае нам, як грамадзянам беларускамоўным, ну, як грамадзянам Беларусі, папрасіць асобныя інстанцыі, напрыклад, аўтаінспекцыю ці МУС ці гэтак далей, там, ну, прынамсі выканкам мясцовасці, дзе размешчаны той ці іншы знак, папрасіць перакласці яго на беларускую мову ці прадубляваць, таму што тэхнічныя магчымасці любога электроннага табло, у нас там ёсць вось зварот адмыслова пра табло, яны дазваляюць гэта зрабіць вельмі лёгка і без асаблівых выдаткаў. Ігор, вот у выпадку з гэтым табло больш падрабязна, як вот мяне, напрыклад, не задавальняе гэтая сітуацыя, што мне рабіць? Ну вось, напрыклад, у выпадку з гэтым табло трэба менавіта звяртацца альбо да ДАІ, у Міністэрства ўнутраных спраў, альбо у Міністэрства транспарту і камунікацыі, якое адказвае за дарогі. І прапаноўваюць ім, каб яны зрабілі гэта табло альбо беларускамоўным, альбо двухмоўным, бо тэхнічна зусім не складана, калі одну хвіліну гарыць выконвае хуткасны рэжым, а другую хвіліну гарыць ужо исполняе скарасной рэжым. Тут мы можам толькі прапаноўваць, і гэта прапанова будзе грунтавацца на Канстытуцыі. Але, напрыклад, калі мы бачым знак ГАІ на шыльдзе, то гэта ўжо парушэнне указа прэзідэнта, бо ім зацверджаны якраз такі правілы дарожнага руху. І па-беларуску, і толькі па-беларуску павінна быць менавіта ДАІ прапісана. То бок ёсць такая вось разбіўка гэтых дарожных знакаў. Ёсць знакі, якія зафіксаваны ў правілах дарожнага руху, яны ўсе напісаны ў беларускім напісанні зроблены. Хоць самі правілы зацверджаны на рускай мове, але вось вся графіка беларускамоўная. І ёсць іншыя дарожныя знакі, вось як і выконвае хуткасны рэжым, яны не зацверджаны ніякім нарматыўным актам. Магчыма, яны зацверджаны СТБ, але ў Беларусі СТБ яны для дабравольнага выканання, таму патрабаваць мы не можам. Але мы можам прапаноўваць, грунтуючыся на Канстытуцыі. І будзе дзіўна казаць, што немагчыма зрабіць, вось, можна казаць, што эканамічна немэтазгодна вырабляць новы знак, але вось зрабіць гэту бягучы радок, выконвае хуткасны рэжым, исполняе скарасной рэжым на графічным табло, гэта зусім ніякіх выдаткаў не нясе. Такім чынам, на сённяшні дзень, вот калі браць пра гэты ўсё ж такі табло, ну это як прыклад проста. Што мы маем? Ёсць нейкая створаная петыцыя, якую усе там, зайшоўшы на пэўную старонку, могуць там падпісаць, і потым эта петыцыя некуды пойдзе. Ці больш мэтазгодна і больш, можа быць, карысна будзе, калі кожны паасобку напіша нейкі зварот у адпаведныя службы, ось як сказаў Ігор і Аліна, там альбо у ДАІ, альбо у дарожную службу. Ну, больш мэтазгодна мы лічым, каб людзі пісалі індывідуальныя звароты. Ну, да таго ж табло, яно электроннае не толькі на адным МКАДзе. Вось, яно ёсць і на розных дарогах, і на Вільню, і на Гродно, і на Брест. Ну, на шмат такіх трасах гэтае табло ёсць, таму мы лічым, што мэтазгодна ўсё ж такі пісаць індывідуальныя звароты, і на нашым адмысловай старонцы там ёсць прыклад. Да таго ж, наконт выконвае хуткасны рэжым, наш там галоўны філолог самаабвешчаны, да, ён ж казаў, што гэта ж прыязджаюць і бачаць рэжым, да, вот выконвае рэжым. А справа ў тым, што рэжым-то не знік, ён і на рускай мове застаўся на шыльдзе рэжым. Вось, тое, чаго там яго палохала і не задавальняла. Ну, бренд. Ну так, але тое, на што ён ціснуў, што вот выконвае рэжым, ну тут соблюдай рэжым, яно нікуды не дзелася. Таму, магчыма, можна і дзесьці гэта там указваць там. Рэжым па-руску ўспрымаецца не так Жестачайша. Магчыма, так. Уявім сабе вот сітуацыю. Я звяртаюся, а мне кажуть, ну ніхто ж, конечно, правду не скажа, што там же ж вот кіраўнік Беларусі сказаў, і мы хутенька пабеглі і пераключылі там кнопачкі. Мне скажуць, а вот тут вот ёсць у нас зварот ад 5,5 пенсіянераў, невядома якіх, прозвішча не называюцца, і мы ж не можам пайсці супраць іх, поэтому мы не будем перакладаць.
Вот что рабіць у этой ситуации? Попросить еще своих сяброў написать такие же самые звороты, просто закликать людей в тех же соцсетках подписывать такие же самые звороты, и у их будет типа 5 з паловой, а у вас будет 10 з паловой. Ну, гэта будзе больш, гэта будзе просто больш істотнае меркаванне. Я вось хочу далучыцца да таго, што Юра казаў, наконт пісаць індывідуальныя звароты, гэта сапраўды так, і мы гэта заўжды раім рабіць па любому выпадку, бо ўсё ж такі, калі чыноўнік атрымлівае на стол одну петыцыю, нават калі там 10 000 подпісаў, гэта ўсё ж такі одна петыцыя па адной праблеме, і справаздача ў яго ідзе па гэтай адной петыцыі як па аднаму звароту. А калі мы атрымліваем, калі чыноўнік, вось, напрыклад, атрымаў 20 зваротаў па адной і той жа праблеме, але гэта 20 зваротаў, 20 асобна зафіксаваных документаў у яго журнале ўваходных дакументаў, это ўжо іншая справаздачнасць, і гэта проста ўжо будзе цяжэй праігнараваць. Таму усе метады яны добрыя, усе метады прыцягнення грамадскай увагі, усе метады юрыдычнай камунікацыі з чыноўнікамі, таму што ўсё ж такі мова зваротаў гэта афіцыйная мова, якой мы можам размаўляць з тымі ж выканкамамі і іншымі інстанцыямі, але мы раім выкарыстоўваць вось такі метад і таксама далучацца да іншых, вось падпісваць петыцыю. Ігор, просто вельмі часта на звароты людзей чыноўнікі любяць даваць, як это мы кажам, адпіскі. Вот нешта табе адпісалі, яны адказалі, у іх па справаздачы ідзе, што яны далі адказ, а там вада. Ты ўсё ж такі маеш такое, как бы, як кажуць, бэкграунд за спіной перамог. Вот што ў такіх выпадках рабіць, як можа складаць ліст так, каб табе ваду назад не прысылалі? Ну, вельмі важна складаць ліст вельмі кароткім і простым. Просто пытаць, зрабіце шыльду такой-то, такую-то, такую-то по такім-то адрасе беларускамоўным. Калі не можаце зрабіць... І не дай Бог. І тут таксама можна выкарыстоўваць аналогію. Тую ж аналогію. У нас ёсць адзіны акт, які зафіксоўвае хоць нейкім чынам ось, на якой мове павінен быць дарожны знак, няхай не ўсе, гэта правіл дарожнага руху. Правіл дарожнага руху зацверджаны указам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь. Можна таксама спасылацца, вось, прэзідэнт Рэспублікі Беларусь указам з гэтыя знакі беларускамоўнымі робіце, а вы не хочаце таксама падтрымаць ініцыятыву прэзідэнта. Але, ну, вось гэта такі вось як аргумент, але звароты трэба пісаць кароткімі, канкрэтнымі, і калі там ужо ў звароце зусім вада, то можна прыцягваць людзей да адказнасці па артыкуле 9.13 парушэння заканадаўства аб зваротах. То бок адказ не па сутнасці звароту гэта парушэнне заканадаўства, адказ не на мове зваротах гэта таксама парушэнне заканадаўства. То бок можна гэта прапісваць канкрэтна ў канцы. Прашу даць адказ у адпаведнасці з артыкулам 9.22 і прашу не парушаць артыкул 9.13 Кодекса об адміністрацыйных правапарушэннях, даць мне канкрэтны адказ на моё пытанне. Вот такі узор, ён, вот як пісаць і на якія артыкулы спасылацца, яго недзе можна паглядзець, таму што зараз там как бы не кожны запомніць сходу, і не кожны ведае, дзе гэта шукаць. Вот куды звяртацца, куды глядзець? На сайце свае бай, вось мы прынеслі ў студыю паштовачкі, увогуле гэтай кампаніі выконвае хуткасны рэжым, таму што гэты выпадак, як я казала раней, стаў нагодай для кампаніі, і мы распрацавалі 7 прыкладаў звароту, такіх самых 2 гэты звароты з нашага дапаможніку, таксама іншыя 5 прыкладаў, гэта прыклады, з якімі мы сустракаліся, і вось у Ігора там ёсць пэўныя перамогі ўжо. І мы проста ўзялі гэтыя прыклады, размясцілі іх на сайце свае і абвесцілі такую кампанію, што кожны чалавек можа пераходзіць вось па QR-коду ці па спасылцы, абірае прыклад звароту той сітуацыі, з якой ён сутыкнуўся, дасылае яго і распавядае пра гэта ў сваіх соцсетках з хэштэгам кампаніі «Выконвае хуткасны рэжым». І вось 22 верасня, таму што 9.22, вось, мы праз генератор выпадковых кнігаў разыграем кнігу вось «Краіна Беларусь» Владимира Орлова. Мы перервемся на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Вернемся да размовы з маімі гасцямі ў студыі і працягнем адукаваць нашых слухачоў. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы euradio.fm. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Навіны – наша справа. Вітаю ў студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі звярнуўся да кіраўніцтва Расіі пасля гібелі вайскоўцаў на Донбасе. Абвастрэнне канфлікту не найлепшы фон для аднаўлення перамоваў у Мінску. Падчас нядаўняга абстрэлу загінулі 3 украінскіх вайскоўцаў, 3 чалавекі параненыя. Хачу вярнуцца да кіраўніцтва Расійскай Федэрацыі і камандаванню яе акупацыйных сіл на Донбасе. Абвастрэнне канфлікту не лепшы фон і не трэба лішні раз нагадваць пра магчымасць эскалацыі вашай агрэсіі, напісаў Зеленскі ў сваім фэйсбуку. У Гродні міліцыя перахапіла найбуйнейшую партыю насвая за апошнія 5 гадоў. Уначы 102 кілаграмы некурыльнага тытунёвага вырабу перавозіў у легкавіку 33-гадовы мужчына. Затрыманне праводзілася з удзелам амапаўцаў. Сёння ў судзе Цэнтральнага раёна Мінска прайшло адкрытае судовае пасяджэнне руху «Маці-328» супраць Міністэрства ўнутраных справаў. Жанчыны настойвалі, што міліцыя не выканала свайго прафесійнага абавязку, не вяла сярод школьнікаў прафілактычнай працы і ў якасці кампенсацыі мацяркі хацелі атрымаць кожныя па 100 000 рублёў. Аднак іх запыт не быў задаволены судом. У маці яшчэ ёсць 15 дзён на тое, каб абскардзіць судовую пастанову. Калі ўзброены канфлікт ЗША і Расіі сапраўды адбудзецца, то не ў Сірыі, а ў Еўропе, магчыма, ва ўкраіне, ў Беларусі ці ў Балтыі. Пра гэта заявіў прафесар Калумбійскага універсітэта Роберт Легвальд. Еврорадио.FM. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук і разам з маімі гасцямі, прадстаўнікамі грамадзянскай кампаніі «Умовы для мовы» Алінай Нагорнай, Ігорам Случыкам і Юрыем Татурам мы расказваем вам, як дамагчыся, каб шыльды і іншыя знакі былі па-беларуску. Я заходжу на сайт, пра які вось зараз казала Аліна, свае бай, і тут сапраўды ёсць такая рубрика «Звароты». Прычым распісана ўсё вельмі так падрабязна. Там назвы вуліцы толькі па-руску, шыльды ў добрым стане. Ціскаеш на значок, і табе просто узор звароту напісаны. Можна скапіяваць, раздрукаваць, падпісаць, ну, пісаць, што там табе трэба, і ўсё. Тым не менш, вот мы зараз шмат увагі удзялілі і часу дарожным знакам, якія там толькі па-руску. Я вот паглядзеў узор, які вы прапаноўваеце. Ну, тут ідзе падрабязна апісваем пажадана з канкрэтным адрасам, дзе знаходзіцца дарожны знак, які выкананы ў рускамоўным напісанні. Разам з тым, дадзены дарожны знак у правілах дарожнага руху, зацверджаны указам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, прыняты ў беларускамоўным выкананні і гэтак далей. Просім праінфармаваць у вызначаны законам час. Вот пра тыя артыкулы, пра якія ты, Ігор, казаў, тут нічога не напісана. Чаму? Ну, такого пытання не ўзнікала да нашага эфіра, таму трэба дадаць будзе. Ну, таму што выглядае больш салідна, калі ты кажаш, а вот артыкул такі-то, глядзі, а па ім яшчэ можна напісаць санкцыі, для вас могуць быць прадугледжаныя, там, 5 гадоў там, з канфіскацыяй. Ну, просто ў тых выпадках, які вы пісалі, як бы там, калі будзе такі адказ, вось, што мы не будзем вырабляць знак, то гэта аўтаматычна ўжо будзе санкцыя. Там як бы гэтага ўмацавання ўжо і не патрэбна. Ну, это аўтаматычна санкцыя наш не будзе, што вот прыйшоў вам адказ, што нічога мы не будзем рабіць, і на наступны дзень там да судовыя выканаўцы, да чыноўніка у адпаведную службу прыйшлі. То есть вам трэба будзе далей там звяртацца. Добра. З дарожнымі знакамі больш-менш зразумела, сыходзячы вось асабліва з таго, што, як вы сказалі, прапісана ў законе, што яны першапачаткова павінны быць па-беларуску. Назвы вуліц. Вот тое, што назвы вуліцы там часта і шмат дзе сустракаюцца па-расейску, вот гэта неяк прапісана, ёсць такая норма, што тут павінна быць па-беларуску ці на двух мовах, ці вот як захацелі мясцовыя ўлады, так і напісалі. Самі скажа? Аліна? Ты можаш сказаць пра гэты выпадак, пра закон? Ну, я распачні, а я ўжо в нюансах.
насамрэч самі вулічныя шыльды нідзе не прапісана, на якой мове павінны рабіцца вулічныя шыльды. То бок у Беларусі на сённяшні дзень вулічная шыльда можа быць і беларускамоўнай, і рускамоўнай, і дзвюхмоўнай, то бок гэта не прапісана. Ёсць выпадкі, калі павінна быць не тое, што беларускамоўная шыльда, але беларускамоўная транслітарацыя, то бок вуліцы, якія з'явіліся пасля 16 лютага 2011 года, павінны быць у беларускай мове. Калі шыльда робіцца на рускай мове, яна павінна транслітаравацца з беларускай мовы. То бок калі дзесьці з'явіўся вулічны указальнік, і на ім напісана, а вуліца з'явілася ў 2011 годзе, і на ёй напісана улица Строителей, то гэта будзе неправільна па-руску пісаць. Па-руску будзе правільна напісаць улица Будаўнікоў на рускай мове. І таму вы можаце звярнуцца у адпаведнае раённы выканаўчы камітэт альбо адміністрацыю горада і сказаць, што вось рускамоўная шыльда напісана з памылкамі. Замест таго, каб напісаць улица Будаўнікоў, напісана улица Строителей, што не з'яўляецца па-руску правільным у Беларусі. І таму просім прывесці шыльду ў адпаведнасці з законам, а калі ўжо ўсё роўно будзеце гэту шыльду мяняць, то зрабіце яе беларускамоўнай, ўсё роўно трэба яе мяняць. Ну, калі ўжо не хочаце мяняць, то зрабіце яе адпаведна, транслітаруйце. Падобныя выпадкі ёсць яшчэ, калі, напрыклад, вы ходзіце па гораду і бачыце, вулічная шыльда выгарела, вулічная шыльда надламалася, хтосьці яе там пакрэмзаў. Таксама вы можаце пісаць, што існуе вуліца, і вось такая вось вулічная шыльда, і яе трэба замяніць, і таму, калі ўжо будзеце мяняць, то мяняйце на беларускамоўную альбо на дзвюхмоўную. Ну, вось такія вось выпадкі ёсць. А ці не можа ў дадзенай сітуацыі быць, што, скажем, открываецца новая вуліца, да прыкладу, ёй падаюць назву, і адразу ў дакументах, якія там прысваиваецца назва, ідзе па-руску назва там «Строителей». І потым, калі ты кажаш, звяртаешся і кажаш, перакладзіце, каб назва была па-беларуску, яны кажуць, а ў нас у дакументах вуліца названая Строителей, і зараз, каб нам вот напісаць Будаўнікоў, нам трэба тут збіраць, ёсць ж там у іх нейкая там камісіі адмысловыя па назвах, і ўсё такое, што нам трэба камісію, нам трэба ледзь пераіменоўваць вуліцу. Вот такое можа быць ці не? Вось такая вось сітуацыя магла быць з тымі вуліцамі, якія з'явіліся да 2011 года. Іх сапраўды маглі назваць вуліцай Строителей. Зараз жа вось вуліца спачатку называецца вуліца Будаўнікоў, і на іншыя мовы яна ўжо транслітаруецца на рускую, на другую дзяржаўную, яна ўжо транслітаруецца, называецца не вось у прамым перакладзе, а у транслітарацыі з беларускай. То бок з'явілася вуліца Будаўнікоў у 2011 годзе, значыць, яна будзе па-руску улица Будаўнікоў. З'явілася вуліца Будаўнікоў у 2010 годзе, яна можа быць вуліцай Строителей. То бок вось такі зараз закон, такія правілы. І Савет дэпутатаў, калі ён прымае рашэнне пра найменаванне вуліцы, ён беларускамоўную найменовае вуліцу беларускамоўнай назвай. І калі пісаць зварот, там у нас у прыкладзе напісана, што можна спаслацца на рашэнне Савета дэпутатаў. Мы там таксама там напісалі, дзе гэта рашэнне можна знайсці. Вось. Такім чынам, я разумею, што ўсё упіраецца ў актыўнасць асабіста людзей. Вот чалавек сам, вот, яго не задавальняе, якая шыльда там, ці які знак вісіць на вуліцы, ён павінен звяртацца. Нават не грамадская вот арганізацыя, не ваша кампанія, а просто асобныя людзі вот, у любым мястэчку, толькі так можна нешта памяняць у Беларусі. Так, ну, у любым выпадку змены яны пачынаюцца не зверху, яны знізу пачынаюцца з грамадства. І вельмі часта так бывае, што грамадзяне там, магчыма б і ахвочыя былі б штосьці рабіць, а там не ведаюць, як гэта рабіць. Таму мы хочам актывізаваць грамадзян, каб яны кожны сам прыводзіў сваю мясціну як-то ў парадак, як-то пашыраў ужыванне беларускай мовы. І таксама яшчэ мы хочам, каб вось гэтымі маленькімі перамогамі, нават з тымі ж перамінаваннем шыльдаў, людзі якую-то упэўненасць адчувалі ў сабе, каб яны ведалі, ага, і тут з шыльды можна замахнуцца і на штосьці большае. Давайте ўжо на штосьці большае. Шыльды хопіць пакуль што. Тут зараз такі на прэзідэнта замахнуцца. Аліна, ўсё ж такі вот прагучала ад Юрася такая фраза, што
мы хочам, каб вот актыўнасць большая была ў людзей. Ну, зразумела, што вы хочаце, а як это дамагчыся? Ну вось мы зрабілі, людзі часам запытваюцца як напісаць зварот. Мы зрабілі гэтае як, мы вось свой досвед выклалі ў выглядзе зваротаў, вельмі зручна, там тэхнічна, каб все гэта можна было спампаваць. І зараз вось мы сваёй задачай бачым проста да людзей, якія пытаюцца як, да актыўных людзей гэта даносіць. Вось мы зрабілі такія паштоўкі, дзе ўсё гэта напісана, і вось мы зараз плануем правесці некалькі сустрэчаў, магчыма, у іншых гарадах Беларусі, дзе мы ведаем, што ёсць там курсы мовы на нова, ці суполкі ТБМ, ці іншыя актыўныя беларускамоўныя людзі, якія хочуць змагацца за свае правы, каб беларуская мова пашыралась на вуліцах Беларусі. Вось, і мы проста перададзім ім таксама вось гэты метад, як можна рабіць. Таксама мы вось хочам у розных месцах, дзе збіраюцца актыўныя людзі, пакідаць гэтыя паштовачкі, там на офісах там грамадскіх арганізацый, вось у Еўрарадыё студыі можам некалькі пакінуць, і людзі будуць бачыць, калі іх зацікавіць, яны возьмуць і далучацца да гэтай кампаніі. І вось мы вырашылі, што будзе крута з нашага боку прапанаваць нейкі прыемны бонус, калі вось ты далучаешся да кампаніі, што ты не толькі атрымаў, напісаў зварот, навучыўся, атрымаў там, магчыма, калі будзе добры адказ, пэўную перамогу, натхніўся, іншых натхніў. Але таксама вось, каб людзі публікавалі ў соцсетках пра гэтае дзеянне, мы вось і натхнялі іншых людзей, запрашалі далучацца. Мы вось прыдумалі такі прыемны бонус, што чалавек можа выйграць кнігу Владзіміра Арлова «Краіна Беларусь», якую мы разыграем вось сярод тых, хто далучыўся ў сацыяльных сетках. У нас удзельнічаюць соцсеткі Facebook, ВКонтакте, Туды на камеры пакажы. Одноклассники і Instagram. І мы кожнай соцсеткі паглядзім, хто далучыўся да кампаніі, і сярод удзельнікаў з кожнай соцсеткі мы разыграем па адной кніжцы вось «Краіна Беларусь». Ведаеш, я, калі вот слухаў цябе, мне спачатку нарадзілася такая думка, што было б ввогуле неблага, каб гэтыя паштоўкі з прынцыпе так расказам пра тое, што трэба рабіць, каб беларусізаваць шыльды, раскідаць па ўсім паштовым скрыням ввогуле, там па ўсёй Беларусі. Маўляў, каб кожны грамадзянін, который нават вот ты кажаш, звяртаюцца да нас, пытаюцца як і што, а можа нехта нават не ведае, да каго звяртацца. От, і ён можа там суполкі ТБМаўскай нема ў яго мястэчку, ці там курсаў мова на нова у гэтым аграгарадку нема таксама, а чалавек вот хоча і не ведае куды. А так раз праехалі такое, там ці з паветранага шара там параскідалі, а потым я падумаў такая, памятаеце, не ведаю, наколькі праўда, неправда, але я таксама в Фейсбуку чытаў гісторыю, звязаную з гэтым Марозевым, Волошковым. Калі чалавек, які не любіць беларускую мову, нібыта напісаў зварот і пісаў яшчэ хваліўся ў Фейсбуку, а зараз вот мы скарыстаемся метадамі матолькі ды случака і напішем зварот у Мінгандлю, што, маўляў, а што гэта такое, чаму тут па-беларуску, а дзе тут, вот, скажем, руская мова і гэтак далей, маўляў, устроім ім. І вот калі вот так вот вельмі надта пашырыць, ці не патрапіць гэта да людзей, якія скарыстаюцца вашымі парадамі, каб супраць вас, супраць беларусізацыі ваяваць? Не, ну заўжды будуць людзі, якія будуць супраць беларусізацыі, даволі шмат розных там суполак і ў тых жа соцсетках, але ўсё ж такі, як мы бачым вось по таму же Фейсбуку, людзі, якія цікавяцца тэмай развіцця беларускай мовы, яны проста не будуць звяртаць увагі на высілкі вось гэтых адэптаў, якіх называюць рускага свету, і проста будуць рабіць сваю справу годна, без вось гэтага самаразбурэння, і ўсё будзе добра ў гэтым выпадку. Нешта хацела... вось мы ўвогуле, калі дзесьці бачым, чуем беларускую мову на вуліцы, вось зусім недавно на чыгуначным вакзале набывалі квіток, перад намі жанчына па-беларуску размаўляла. У нас заўжды ёсць з сабой нешта, што можна падараваць. Вось там паштовачкі, вось зараз ёсць. Да гэтага былі нашы дапаможнікі, і мы вось заўжды, калі чуем, нам прыемна падараваць чалавеку, і людзям таксама прыемна, дзякуюць і кажуць, што будуць карыстацца.
Ну і все залежыць все ж таки ад людзей, ад актыўнасці людзей. Вось, напрыклад, у нас няма свайго сайта для вось менавіта гэтай кампаніі. Нам дапамагае сайт беларускамоўных бізнесаў і камунікацый свае. Ён сваю пляцоўку нам прапанаваў, і зараз не толькі можна знайсці там нашы вось гэтыя прыклады зваротаў, але наогул пабачыць, якая вялікая колькасць бізнесаў ёсць беларускамоўных. Чалавек, зайшоўшы па шыльды, бачыць, што яшчэ ёсць і беларускамоўныя вытворцы, і бізнесы, і паслугі, і што Беларусь сапраўды можа быць прабеларускай. А вось гэту першую партыю паштовак нам дапамог выдаць прадпрымальнік Алесь Толстыка, які прафінансаваў яе. Таму вось усё залежыць ад актыўных людзей, якія могуць актыўнічаць у тым. Не можаш пісаць звароты, можаш дапамагчы іншым чынам. Вось таму вось за кошт всех нашых вось агульных мэтаў сілам мы можам дамагчыся адной мэты. Ну, вот добра, мы з Ігарам ужо такія, ну, скажем, не буду казаць змагары, а, скажем, людзі ўжо вопытныя з пэўным жыццёвым вопытам і гадамі за спіной. А моладзь, вот, Юрась, вот, Аліна, наколькі моладзі цікавая на сённяшні дзень гэтая праблема? Тут же зараз усе думаюць, як бы ім там у які-небудзь вялікі камень там у IT-сферу патрапіць, грошы зарабіць, на Мальдзівы паехаць. А вот мова, прычым тут мова? Што я буду на Гоа, і мне там тая мова? Ну, есть, ну, як бы для моладзі, ну, як бы есть два аспекты. Одна, это, конечно, там, зарабіць грошы. Другая, моладзь жа хоча быць стылёвай, хоча быць у трендзе, і не сказаць, што магчыма там кожнаму там шыльды там патрэбны, кожнаму это, але беларуская мова, яна зараз становіцца, ну, стыльнай, так скажем, што моладзь больш пачынае на ёй размаўляць, бо гэта, ну, як бы, гэта круто, гэта, ну, як-то цябе выдзяляе. І калі, ну, вот я ў горадзе, дзе з кім камунікацыю маю, дзесьці бывае проста па справах, я, ну, ад моладзі ўсё часцей пачынаю чуць беларускую мову. Ад старэйшага пакалення, калі глядзець, то я таксама ад рускамоўных людзей вельмі часта чую, ось як цудоўна пачуць добрую беларускую мову. Таму... Але сам я гаварыць не магу. Ну так, але нават тое, што яны гэта падтрымліваюць, ну, можна зрабіць як бы такі вывад, што яны хаця б не будуць супрадзейнічаць гэтаму. Калі яны табе не абражаюць, не выказваюць, што ты тут так размаўляеш, а як бы задаволеныя хваляць, то магчыма дзесьці ў якойсьці справе яны нават і дапамогуць. А калі выказваюць, то артыкул 922 у дапамогу. Так. Да, говорит, а если что, то у нас есть не только перник у подаруночек, але и дзяга, да? Таким чынам, вяртаемся до того, якім чынам можна дамагчыся беларусізацыі шыльдаў. Вось эта паштовачка, якую мне тут ужо ў якасці бонуса падаравалі і прапанавалі, каб я тут яе рэкламаваў. Ну, але прасцей за ўсё, конечно, не ўсе атрымаюць паштоўкі, але прасцей за ўсё зайсці на сайт свае бай і паглядзець. Там ёсць такая старонка беларускім вуліцам шыльды па-беларуску, выконвай хуткасны рэжым, гэтак далей, паглядзець, і там усе, як пісаць звароты, вас навучаць. Ігор паабяцаў, што дадаць яшчэ розныя артыкулы і у дужках прапіша санкцыі, якія па артыкулах каму пагражаюць за невыкананне. Такім чынам, дамагчыся можна. Галоўнае, каб было жаданне. Ну і жаданне не толькі бачыць шыльду па-беларуску, але жаданне вот займець, напрыклад, такую выдатную кнігу спадара Арлова «Краіна Беларусь». Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях сёння былі прадстаўнікі грамадзянскай кампаніі «Умовы для мовы» Аліна Нагорная, Ігор Случак і Юрый Татур. Мы гаварылі пра тое, як беларусізаваць шыльды ў Беларусі. Зміцер Лукашук для вас працаваў у студыі. Дзякуй, сачыце за навінамі на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20.
Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euroradio.fm и euroradio.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы. Долучайся до нас у социальных сетках. Еврорадио. Час ведать, что отбывается.